Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе радыёспектакль «Цягнік адыходзіць праз гадзіну» паводле п'есы Генрыха Бёля. Выканаўцы народны артыст СССР Віктор Тарасаў, народныя артысты Беларусі Павел Кармунін, Валянцін Белахвосцік і Галіна Талкачова. Рэжысёр, заслужаны артыст Беларусі Ігар Лапцінскі. Запіс 1968 года. Увага! Увага! На третий путь прибыл поезд номер 8 Варшава-Берлин. Увага! Увага! На третий путь прибыл поезд номер 8 Варшава-Берлин. Regi, ilma põhjata. Attention, attention. The train for Berlin leaves in 5 minutes. Attention, attention. The train for Berlin leaves in 5 minutes. Прабачце, пан. Дык будзем здаваць багаж ці? Пачакайце, калі ласка. Вы яшчэ не рашылі? Не. То бліжэйшы поезд адыходзіць праз гадзіну у 13:09. Я не ведаў, што поезд далей не ідзе. Я выбраў бы іншы маршрут. Тут яшчэ перасадка. Прабачце, ці ж гэта так дрэнна? У Афіны вы ўсё роўна прыедзеце не раней, як праз 3 дні. Вы шкадуеце, што патраціце гадзіну дарэмна? Што гадзіна? Просто я не хачу быць у гэтым горадзе. Ох, вы не хочаце яго агледзець? Зусім неблагі горад. Ёсць свае цікавыя мясціны і руіны, но новыя дамы, кірхі, помнікі, ну і сімпатычныя жыхары. Я ведаю гэты горад. Вы ўжо тут былі? Быў. І доўга? 17 год. Што вы кажаце? Я кажу, што жыў тут 17 год. Вы мне не верыце? Веру, веру. Але мне здаецца, 17 год вельмі вялікі прамежак часу. А я не даў бы вам больш 40. Вы не намного памыліліся. Мне 44. І чаму 17 з іх я не мог правесці ў гэтым горадзе? А вы падобны на іншаземца. Я і ёсць іншаземец. Не, вы так добра гаворыце па-нямецку, амаль так, як мясцовыя жыхары. Але, можа, мне гэта здаецца? А можа, і ваша праўда. Прабачце, пан. Дык будзем здаваць багаж ці вы хочаце пачакаць поезд на пероне? Мне, мусіць, лепш паехаць бліжэйшым і пачакаць афінскі поезд на другой станцыі. У вас такі дрэнныя ўспаміны аб нашым горадзе? І дрэнныя, і добрыя. Так, 11:57. До 13:09 застаецца больш за гадзіну. У вас тут была вайна. Была. Яна закончылася 12 год таму назад, але Я быў так далёка адсюль, што да мяне даходзілі толькі ўрывачныя звесткі аб ёй. Бомбы, голад, смерць, разбурэнні. Многа дамоў тады было разбіта. Парадкам. Але цяпер разбурэнняў ужо амаль не відаць. А дзе вы раней жылі? На вуліцы Зафіі. О, гэта багаты раён каля парка. Гэты парк Яшчэ захаваўся. Ой, ды ён нават разросся. І кафэ, і тэраса з пляцоўкай для танцаў. Усё ёсць. Вы хочаце паглядзець? Я тут нарадзіўся. А. Вы, напэўна, эмігрыравалі. Хіба вы яўрэй? Не. Тады, ну, па палітычных прычынах. Не. Прабачце, але чаму? Чаму вы тады адсюль выехалі? Іншы раз я сам сябе пытаю, чаму. Столькі было прычын. Можа, Анна? Любоўная гісторыя? Не. Не разумееце? Не. Вы нарадзіліся на вуліцы Зафі. Ну, мабыць, ваш бацька быў багаты. Так. Мой бацька быў багаты. Не разумею. Людзі часта эмігрыруюць таму, што ў іх бедныя бацькі. Так бывае, але мае бацькі былі багатыя. Нічога не разумею. Тады мне здавалася, што я добра ведаю прычыну ад'езду. А зараз я ўжо і сам не ўяўляю чаму. Проста мне адсюль хацелася паехаць. Вы гаварылі пра нейкую дзяўчыну. Так. Яна любіла мяне. І я яе таксама. Мой бацька быў багаты, і я таксама. Яна была прыгожая. І я быў цікавы юнак. І вы ўсё ж паехалі. Бачыце, ўсё так разам склалася. Дзяўчына, моя маці, летні вечар. Гэта смешна, што я дазваляю вам пытацца і сам расказваю пра тое, пра што нікому нідзе не гаварыў. Колькі вы возьмеце за гадзіну? Усяк бывае. Цяжкая работа каштуе даражэй, чым лёгкая. Ну, колькі возьмеце? 5 марак. Гэта не вельмі многа. Не, добра. Курыць хочаце? З прыемнасцю. Калі ласка. Добрая цыгарэта. З Амерыкі? З паўднёвай. Ах, гэта вы там жылі. Апошнія 10 год. І вы зусім не адчувалі, што ідзе вайна? Абсалютна! Да мяне даходзілі толькі чуткі. Здаралася, чытаў што-небудзь у газеце. Зрэдку. Голод, бомбы, забойствы. У вёсцы ў доме гаспадара вісела невялікая карта Еўропы. Гаспадар прыколваў да яе сцяжкі, але рабіў гэта абыяк. 200 кіламетраў у той ці іншы бок не мелі для яго вялікага значэння. На гэтай карце Варшава была блізка ад Масквы, Прагі, Вены, Будапешта. Яны знаходзіліся побач, як быццам па суседству. І ўсё ж было відаць, што вайна распаўзаецца як страшная хвароба. Не кажыце. Але яна была далёка ад нас. Нам яна не пагражала. Жывёла была важней, цэны на мяса раслі. Нават кукуруза стала таварам. За яе добра плацілі. Так. А зараз, калі вы тут, вы злуецеся, што поезд адыходзіць толькі праз гадзіну. Я не хацеў бы тут затрымлівацца. Вы ўспаміналі пра сваю маці, пра дзяўчыну. Яны ведалі, што вы ад'язджаеце назаўсёды. Я ні з кім пра гэта не гаварыў. Можа, яны яшчэ жывыя? Можа, і жывыя. Шмат людзей загінула на вайне. І Так, шмат людзей загінула на вайне. І ад Вы каго-небудзь згубілі? Мой сын. Яго забілі. На полі бою? Так гаворыцца. Я гэта называю інакш. Колькі яму было гадоў? Ён мой равеснік? Ён маладзейшы за вас. Яму было б цяпер 40. Як майму малодшаму брату. У вас былі браты і сёстры? Былі два браты і сестра. Але Што? Але толькі пра аднаго з іх я хацеў бы даведацца, ці жывы ён. Наш малыш, самы малодшы. За яго я ледзь не застаўся. Малыш. Мы так яго называлі. Яго імя Герберт. Але ён не любіў сваё імя. Малыш. Ён стаяў каля лесвіцы, калі я ад'язджаў. Ён хацеў сесці ў машыну. Я заўсёды браў яго з сабой. Мы любілі хуткую язду. Малыш сядзеў побач са мной і увесь час гаварыў: «Хутчэй, яшчэ хутчэй». Але ў той вечар я яго не ўзяў. А колькі яму было тады? 14. Мне было 17. Я, напэўна, плакаў. Не. Я яму сказаў: «Сёння я не магу цябе ўзяць. Сёння не магу». Вы ўжо ў 17 год мелі машыну. Гэта была машына маёй маці. Я скінуў машыну ў бездань. З нейкага абрыву ў Ардэнах. Яна разбілася ў блін. Так. Дзяўчына, грошы, машына і брат. Так. Але не з-за гэтага я паехаў. Не. Дак чаму ж? Вы пытаеце так, як мог бы спытаць мой бацька. Але ён гэтага не зрабіў. Калі вы ад'язджалі, вашы бацькі былі яшчэ жывыя? Маёй маці было тады 45. Цяпер ёй быў бы 71 год. І вы не хочаце ўбачыць сваю маці? Не. Родную маці? Не. Я здам вашы чамадан у камеру, а вы едьце наведайце маць. Хвілінку, хвілінку. Пачакайце. Наведайце. А ваш бацька? Яму было б зараз 73 гады. Было б, было б. А можа, яму ёсць? Можа, ён вас чакае ўжо 26 год. Напэўна, чакае, калі яшчэ жывы. Калі жывы. Было б. Не, я вас не разумею. Магчыма. Зразумееце пазней. Я пра ўсё забыўся. Пра ўсё і пра ўсіх. Нават пра малыша, пра Анну. Забыўся, як называецца гэты горад. Толькі калі я пачуў назву, мне нешта ўспомнілася. Вам цяжка было за акіянам? Не, я павінен быў працаваць, але за гэта добра плацілі. У мяне заўсёды былі грошы. Я быў заўсёды шчаслівы. Всё ішло добра. За кароткі час займеў невялікае багацце. Быў і пасыльным, і насільшчыкам, як вы. Але толькі адзін дзень. Вы былі насільшчыкам? Адзін дзень. У мяне было толькі тры кліенты. Адзін з іх хацеў, каб я пазваніў адной жанчыне. Я павінен быў змяніць свой голас і сказаць, што гаворыць Гары, і папрасіць прызначыць спатканне. І гэты пан узяў мяне спачатку ў якасці служачага, потым я стаў яго сакратаром і нарэшце прыяцелем. Але гэта мне надакучыла, і я паехаў. У той час я яшчэ думаў зрэдку пра свой дом. Але вашы бацькі, вы толькі падумайце, вы падумайце, як нелёгка быць бацькам і маці. Нялёгка быць дзіцем, быць братам. Калі я ад'язджаў, малышу не было яшчэ 15. Мне было 17, Анне 16. Слухайце, ёсць яшчэ старыя могілкі там, за горадам. О, вы хочаце туды паехаць? Хачу. Сдайте багаж у камеру, мы возьмем такси. Я беру вас с собой. Мне б не хотелось быть одному на могилках. Слухаю. Усё ў парадку. Вось і машына, пан. Сядайце, калі ласка. Дзякую. Прабачце, пан. А чаму вы адразу хочаце ехаць на могілкі? Таму што могілкі найбольш дакладная адрасная кніга. А тым больш для людзей, якія жылі на вуліцы Зафі. У іх на могілках ёсць каменная адрасная кніга. Візітная картка з белага мармуру прыбіта да вялікага помніка ля ўваходу ў склеп. Калі ласка, паедзем цішэй. Слухаю. Сапраўды. Тут многа новых дамоў. А змен усё ж мала. Бачыце тую школу? Унь там. Я хадзіў у яе 6 год. Гэта ж гімназія імя Гёте. І мой сын у яе хадзіў. Хацеў вывучаць медыцыну і быў бы добрым доктарам. У якім годзе ён нарадзіўся? У 1917. Ага. Малыш быў таго ж года і таксама хадзіў у гімназію імя Гёте. Як звалі вашага сына? Бруно. Бруно Плянер. А як вас завуць? Цяпер мяне завуць Хрантокс. Раней я насіў прозвішча Данат. Не, я ніколі не чуў ад малыша, каб ён называў імя вашага сына. Данат. Вуліца Зафі. У такім выпадку ваш бацька быў вельмі багаты. Вельмі багаты. А ваш сын ніколі не гаварыў пра малыша? Не. Ён ніколі не называў прозвішча Данат. У яго было шмат сяброў, але малыш, Данат, Герберт. Не. Во, ужо могілкі. Так, бачу. А мой хлопчык нідзе не пахаваны. Яго пакінулі пад Ленінградам. Пакінулі на зямлі. Пры ім знайшлі неадпраўленае пісьмо. Дарагі тата, дарагая мама, Більдунг памёр. Вы помніце яго? Гэта той маленькі светлавалосы хлопчык, якому я некалі дапамагаў вучыць нямецкую мову. У яго бацькі быў кіёск на рагу. Більдонг памёр. Учора яго забілі. Ён не паў. Чаму? Ха, чаму? Чаму вы дазволілі, каб нам унушалі, што тыя, хто памёр на вайне, падаюць? Гэта ўяўлялася нам так, як калі б іх забівалі на бягу. А усе, хто паміраў на маіх вачах, ляжалі, калі іх забівалі. Ніхто з іх не падаў. Тут не падаюць. Бельдонг памёр. Я не перанясу гэтага. Не магу. Не магу. І калі не памру ад холаду, дык памру ад ненавісці. Ад ненавісці. А можа, і ад таго, і ад другога. Не ўпаду. А вы. Гэта ўжо могілкі. Прыехалі, пан. Паслухайце, вы можаце нас пачакаць? Вось вам 10 марак. Гэтага даволі? Добра, я пачакаю. Ага. Ось. Вы помніце дарогу? Выдатна помню. А тут нічога не змянілася. За дзень да ад'езду я быў тут. Мы хавалі цётку Андерс. Тут склеп фон Хумаў. Там, ось там, фрулькамаў. А далей крамлахаў. Цэлая вуліца Зафі. Тут яны сустракаюцца зноў. Тут кожны прыбівае да шэрага каменя сваю візітную картку з белага мармуру. Няўжо і тут яны мяняюцца жонкамі, Як вы гаворыце? выязджаючы за горад. Няўжо і пад зямлёю яны працягваюць злаваць сваіх дзяцей? Ці дамаўляюцца, чыя чарга, хто з іх зменіць свае пераконанні, да якой партыі далучыцца? Няўжо і пад зямлёй яны... Гэтыя людзі мёртвыя. Не парушайце іх вечнага спакою. Падумайце пра сваіх родных. Пра іх я і думаю. Я не магу парушыць спакой праху. Хіба тут хто-небудзь крычыць? Хіба тут хто-небудзь крычыць? Хіба тут хто-небудзь крычыць? Цішэй. Хіба тут хто-небудзь крычыць? Што вы? Але мы ўжо прыйшлі. Чытайце. Андрес Данат. Нарадзілася 12 красавіка 1882 года. Далей. Памерла 16 ліпеня 1931 года. Значыць, вы паехалі ў ліпені 1931 года. Так, чытайце далей. Прачытайце ўсе надпісы. Гуга Данат нарадзіўся ў 1886 годзе, памёр у 1932. Вернер Данат нарадзіўся ў 1801 годзе, памёр у 1873. Готфрид Данат нарадзіўся ў 1836 годзе, памёр у 1905. Эрых Данат нарадзіўся ў 1881, памёр у 1943. Ага. Бацька памёр. І маці таксама. Так. Эдит Данат, народжаная Шмілінг, 1886-1944. Ёсць яшчэ жанчыны і шмат дзяцей. Чытаць усе надпісы. Унтэр-афіцэр Герберт Данат нарадзіўся 1917, паў пад Белагоршай у 1941 годзе. Так. Малыш памёр. Я зразумеў гэта адразу. Унтэр-афіцэр Данат. Скажыце, мае якое-небудзь значэнне тое, што ён быў унтэр-афіцэрам? Не, не мае ніякага значэння, пан. Ніякага. Я павінен быў забраць яго, як і намерваўся. У Коблінцы я павярнуў назад, даехаў да Бонарда, але пачаў вагацца. У Трыесце я зноў павярнуў, праехаў па беразе Мозеля, палову яго даўжыні, і зноў раздумаў. Не вярнуўся за малышом. Унтэр-афіцэр Данат паў пад Белагоршай. Малыш памёр. У гэты горад для мяне пусты разам са сваімі помнікамі мінуўшчыны. Малыша няма. Ён таксама хацеў быць доктарам, хацеў лячыць людзей, але гэтая праклятая зямля не хацела насіць яго больш, чым 24 гады. Хіба вы ведаеце, што значыць быць багатым чалавекам 150 гадоў, багатым здаўна і на вечныя часы? Гэта як колер скуры, які нельга змяніць. Хіба вы ведаеце, што адчуваю 13-гадовы хлопчык, калі застае сваю маці з чужым мужчынам? Не, не ведаю. Ведаю толькі, што значыць быць бедным. Здаўна і на вечныя часы. А вы ведаеце, што гэта значыць? Не, я заўсёды хацеў ведаць гэта, але не мог. Я іншы раз быў галодны, часам мне не шанцавала. Але мяне заўсёды ратаваў колер маёй скуры. Так. Ёсць паны іншыя, хто памёр пасля 1931 года. Анна Данат. Хто? Жонка малыша. Хіба ён быў жанаты? Калі я ад'язджаў, яму было 14 год. Няма Анны Данат. Не. У такім выпадку яна, пэўна, жыве. Хто яшчэ памёр пасля 1931 года? Фредерика Шмілінг, народжаная Данат. 1912 і 1942. Ах, фрыцы, моя сестра. Памерла яна з-за Шмілінга, не хацела за яго выходзіць замуж. Яна рэдка выходзіла са свайго пакоя, не хадзіла ні ў школу, ні ў кірху, не садзілася з намі за стол. Яна ўсе дні ляжала на ложку і пра нешта думала, сама, мусіць, не ведаючы пра што. Яна была прыгожая. У яе быў белы твар, чорныя вочы і валасы колерам, як мёд. Ёй не падабаўся гэты свет, а ў іншы яна не верыла. Яна ела толькі хлеб з маргарынам і піла ліманад. Адзіным чалавекам, якога яна цярпела, быў малыш. Ён сядзеў каля ложка і трымаў яе руку сваёй. Яна не размаўляла з ім, але калі ён збіраўся пайсці, яна хапала яго за локаць. Я не ведаю, ці купалася яна калі-небудзь, ці мяняла бялізну. Значыць, яе ўсё ж прадалі гэтаму Шмілінгу. Таму яна і памерла. Ёй было 30 год. Ёсць яшчэ якія-небудзь надпісы? Ёсць, пан. Фредерика Данат. Нарадзілася ў 1936, памерла ў 1944. А, яна нарадзілася пасля майго ад'езду, а памерла раней, чым я вярнуўся. Фредерика Данат жыла 8 год. 8 год. Гэта, напэўна, дачка Вернера. О, мой брат Вернер быў чужым для мяне чалавекам. У нас не было нічога агульнага. Пайшлі далей. Фамільны склеп Фонденхюгель тут за паваротам. Вы не хочаце памаліцца за сваіх родных і нават пакласці кветкі? Кветкі? А, мне трэба было пра іх падумаць. Але гэта я яшчэ зраблю. Памаліцца? Я веру, што тыя, хто памёр, моляцца за мяне. Малыш і фрыцы і маленькая Фредерика. Пайшлі. Вось што. Я сяду на гэты слупок, калі ласка. Прачытайце мне толькі, хто памёр у 1931 годзе. Вы паехалі ў ліпені. Ну і што? Дарота Фонденхюгель, народжаная Шмілінг, нарадзілася ў сакавіку 1890 года, памерла ў жніўні 1931 года. Ага, гэта маці Анны. А далей? Паручык Карл фон Дамхюгель нарадзіўся ў 1916, паў пад Амьенам у 1940 годзе. Брат Анны. Яго гэтая праклятая земля не захацела больш насіць, чым 24 гады. Калі я ад'язджаў адсюль у 1931 годзе, ён быў 15-гадовым хлапчуком. Ён маршыраваў тады па вуліцах горада, спяваў песні пра чыстую кроў і помсту. Як вы думаеце, гэта мае якое-небудзь значэнне, што ён быў паручыкам? Не, пан, гэта не мае ніякага значэння. Што там далей? Вільгельм фон Дамхюгель нарадзіўся ў 1885, памёр у 1942. Гэта бацька Анны. Далей. Далей. Усё. Больш надпісаў няма. Ніхто не паміраў пасля 1931 года. Яна жывая. Дык вы можете ёй пазваніць. Так. Зараз 12 гадзін 25. Вернемся на вокзал, пашукаем нумар у тэлефоннай кнізе. Анна жывая. Бацька і маці памерлі, малыш і фрыцы памерлі. Толькі Вернер жывы і, можа, Анна. Поезд адыходзіць праз 35 минут. Пайшлі. Пан, вы не будете молиться? Калі наведваюць магілу, трэба прачытаць малітву. О, Шмілінг, народжаная Фрулькам. Фрулькам народжаная Шмілінг. Донат, народжаная Шмілінг. Шмілінг, народжаная фон Денхюгель. Толькі чатыры прозвішчы ўжо 200 год злучаюцца адно з другім. Людзі жэняцца, сем'і змешваюцца. Вы таму адсюль і паехалі, І таму. А дзяўчына? Ёй было б зараз 42 гады. Напэўна, пасля смерці Карла яна атрымала прадпрыемства. Пайшлі. Вы ўсё ж чакалі? Так, пан. Накруціла толькі 5 марак 20 фенігаў. Куды цяпер паедзем? Зноў на вакзал. Добра. Вы не хочаце наведаць брата? Навошта? Вы яшчэ тады былі чужыя. Вы думаеце, 26 год расстання маглі нас зблізіць? Але ён згубіў дачку, брата, сястру, бацькоў, вас. Вы павінны пайсці да яго. Гэта ваш брат. У вас былі браты? Тры. Вильгельма забілі ў 1914 пад Льежам. Отто памёр у 1942. У час бомбёжкі? Не, памёр ад ангіны. А трэці брат? Ён жывы, але мы не разумеем адзін аднаго. Ён адукаваны, саромеецца мяне. Вы каго-небудзь саромеліся? Я не саромеўся нават багатых людзей, з якімі быў знаёмы. Я нават маці не саромеўся. Сваёй маці? Яна сустракалася з мужчынамі ў нашым доме. З артыстамі. А бацька для захавання раўнавагі. Малыш ведаў пра гэта, чуў, бачыў. Калі ласка, паедзем на вуліцу Зафіі. Слухаю. А вы былі жанатыя? У мяне была жонка там за акіянам. Але мы разышліся з ёю. Я даў ёй грошай. Я хацеў быць свабодным, і я ёй даў свабоду. У вас не было дзяцей? Не. Вуліца Зафі. Ах, вуліца Зафі. Яна амаль не змянілася. Толькі ваконныя рамы не з дрэва, а з медзі. Здаецца, людзі сталі жыць багацей. А там вунь тыя шары на жалезных варотах фрулькамаў. Пазалочаныя. Пазалочаныя, пан. Вунь. Наш дом. Дзе? Вунь. У яго салідны выгляд. Гэта густ Вернера. А там жыве Анна. Жыве. Яна жывая. Спыніцца. Не-не, калі ласка. Паедзем далей. Жывая. Адкуль вы ведаеце? Я здагадаўся па кветках. Герань яна вельмі любіла. Герань. І цяпер на вакзал? На вакзал. Вы сапраўды хочаце ехаць поездам 13:09? Так. І што-небудзь перад гэтым з'есці. Вы мне знойдзеце тэлефонную кнігу? Яе можна папрасіць у буфеце. Тым лепш. Приехали, пан. 7 марок 18 фенігаў. Рэшты не трэба. Дзякую, дзякую, пан. Да пабачэння. Да пабачэння. Усяго добрага. Я зараз, пан. Добра, я пачакаю вас у бары. Увага, увага! Пачалася пасадка ў прыгарадны поезд нумар 82. Уваход праз тунэль на трэці путь. Achtung, Achtung! Willkommen ein Zug Berlin-Nuremberg. Willkommen ein Zug Вось, пан. Berlin-Nuremberg. Я прынёс вам тэлефонную кнігу. Дзякую. Вы будете есть? Не. А вы? Не ведаю. Я хотел бы чего-нибудь выпить. 2 пива. Так, пошукайте донат Анна, улица Зофи 7. Донат? Так. Я думаю, что она вышла замуж за малыша. За вашего брата? Ах, доволі питанню. Шукайте. Пиво, дякую. Так. Даман, Дамшик, Домш, Вернер. Вернер, вулица Зофи 9. Няма, Анна Донат. Проверьте уважливей. Я проверю уважліва. Няма Анна Донат. Тады поглядите под прозвищем фон Дамхюгель. Фон Хакен, фон Дерх, фон Десеп, фон Дамхюгель. Фон Дамхюгель, Анна, улица Зофи, 7. Профессия? Профессия не указана, пан. Не вышла замуж. Запишите номер телефона. Зараз. Калі я ад'язджаў, ёй было 16 год. Мы заўсёды былі ўтраіх, Анна, малыш і я. Разам ездзілі на возера, я правіў лодкай. Мы смяяліся, бегалі цэлымі днямі па лесе, збіралі ягады. Мы не баяліся вярнуцца дадому, не баяліся пакарання. Мы баяліся таго, што нашы бацькі называлі сваёй свабодай. А можа, вам трэба было ўзяць з сабою і брата, і дзяўчыну? Не, малыш не паехаў бы са мной без Анны. А вы? А я не паехаў бы з ёй без малыша. Мне здалося, што будзе лепш, калі я паеду адзін. І застануся адзін. Я быў упэўнены, што знайду яе ў тэлефоннай кнізе пад прозвішчам Данат. Вы разумееце? Не ўсё. Я сам не ўсё разумею. У той вечар я быў упэўнены, што я павінен ехаць адзін. Я паехаў. І ўсё ж вы вярталіся, каб узяць брата, а не дзяўчыну? Я вяртаўся двойчы, і два разы я перадумываў. Малыш любіў мяне так, як любяць толькі Бога. Я быў у яго вачах чыстым, сумленным. Усё, што я рабіў, здавалася яму цудоўным. Але ў ім самім былі тыя якасці, якімі ён надзяліў мяне. І было лепш, каб мы рассталіся і каб Анна засталася з ім. Вы разумееце? Ужо трошкі больш, але не ўсё. 12:45. Вы не будете звонить? Да Анны Данат я мог бы позвонить, можа, нават зайсці. Але да Анны фон дем Хюгель не магу. Мне ўжо не 17 год. Я на 26 год старэйшы. Я пра многае забыўся, амаль пра ўсё. Тады я быў упэўнены, што лепш мне пайсці аднаму, не браць нікога з сабой. Вы разумееце? Я заплачу вам за гэты час, як за самую цяжкую работу. Каб вы гэта зразумелі. Добры дух павінен выслухаць сваіх кліентаў. Я пачынаю сё і тое разумець. 12:46. Вы не паедзеце гэтым поездам. Чаму не паеду? Ну што вы будзеце рабіць у Афінах? Буду дырэктарам гасцініцы. Потым пагляджу, што будзе далей. Можа, паеду куды-небудзь яшчэ. У мяне ёсць грошы. Мне шанцавала. Я нават не стараўся зарабляць шмат грошай і ўсё ж іх зарабляў. Я купляў у людзей, якія хацелі выехаць, іх зямлю, дамы, жывёлу, і рабіў гэта для таго, каб у іх былі грошы на дарогу, каб ім дапамагчы. Але на гэтым я разбагацеў. Праз 8 год цэны на зямлю ўзраслі, за дамы плацілі шмат, жывёла падаражала. Міласэрдзе ператварылася ў чэкавую кніжку, жаласць пачала нечакана даваць працэнты. Ваша работа дагадзіла Богу. Вы так думаеце? Угу. Але я не Авраам. Я... Не вып'ем за здароўе вашай дзяўчыны. 12:50. Згоден. За здароўе Анны. За здароўе. Вы зараз пазвоніце, паедзеце да яе і даведаецеся, што тады ў вас не было прычын, каб ехаць аднаму. Малыш не змог бы жыць без Анны. А вы? Змог. Вы запісалі нумар? Запісаў. Ужо роўна гадзіна, пан. Засталося 9 мінут. Калі вы хочаце ехаць гэтым поездам, я павінен узяць ваш чамадан. Пайшлі. Пайшлі. А ў тэлефоннай трубцы ўсё такая ж кнопка, якую трэба націскаць? Не. Тады набярыце запісаны нумар. Папрасіце пані фон Дамхюгель і скажыце: звоняць з Нью-Йорка, і папрасіце пачакаць хвіліну. Вы не хочаце? Але я наняў вас на гэты час. Чаму вы хочаце, каб столькі кіламетраў раздзялялі ваш голас ад яе голасу? Чаму? Таму што я не хачу, каб мне зноў было 17 год. 26 год жыцця прымушаюць мяне падзяліць нашы галасы тысячамі кіламетраў. Ну, набярыце нумар. А потым, калі ласка, схадзіце, вазьміце багаж і прынесіце яго на перон. Добра. Халло. Пані Анна фон Демхюгель, Так. пачакайце, калі ласка, хвілінку. Вас выклікае Нью-Йорк. Нью-Йорк? Анна. Пауль. Ты пазнала мой голас? Ох. Ніхто іншы не мог бы мне пазваніць з Нью-Йорка, толькі ты, якога ўжо няма. Я ёсць, Анна. Я існую. Не. Мяне ўжо няма? Няма. Той год, калі табе споўнілася 30, быў годам тваёй смерці. 44-й. Так. Ты жыў, пакуль у мяне была надзея, што ты калі-небудзь вернешся. А калі не, то, можа, напішаш, адгукнешся. Чаму ты паехаў? Ты не ведаеш, чаму? Ах, ведаю. Але ж ты быў разумнейшы за нас абодвух, за малыша і за мяне. Не разумнейшы, Анна. Гэта было... Што гэта было? Ты думаў пра гэта 26 год. А можа, ты не думаў пра гэта зусім? Зрэдку. Зрэдку. Я думаю, што так для нас будзе лепш. Лепш. Для нас наступіла пекла, таму што не хапала цябе. Ты павінен быў застацца ці ўзяць нас з сабой. Застацца. Фельдфебель Донат, поручик Донат и фрейтор Донат пали. Не, забіты пад Віцебскам, пад Севастополем ці Берлінам. Магчыма, якое гэта мае значэнне. Цябе ўжо няма. Ты не паў, цябе не забілі, а цябе ж усё няма. Для мяне цябе няма. Як Вернер. О, яго я рэдка бачу, а калі мы выпадкова сустракаемся, мы не гаворым пра цябе. Фрыцы памерла. Памерлі твае бацькі. І Карл памёр. Ты не выйшла замуж за малыша? Ды не. Я ніколі не думала пра гэта. Давай закончым гэту размову, яна будзе табе дорага каштаваць. У мяне ёсць грошы, Анна. Пагавары яшчэ трохі з тым, каго ўжо няма. Значыць, ты не выйшла замуж? Выйшла. Пазней. Калі малыш загінуў, а цябе ўжо не было. Ну, потым разышліся, ён хацеў свабоды. Я дала яму свабоду. У мяне таксама была жонка. Яна таксама хацела быць свабоднай. Я даў ёй свабоду. Я хацеў бы убачыць цябе, Анна. Не. Я хацеў бы убачыць цябе. На што? Гэта было 20 ліпеня, на наступны дзень пасля пахавання цёткі Андрес. Я ляжаў у садзе на траве, калі ты спынілася ў дзвярах з малышом. 12 ліпеня у Кулле. Значыць, ты ўсё чуў. Всё. У мяне было дзіця ад малыша. Але пазней, намнога пазней, ну, незадоўга да яго смерці. Яму цяпер 15 год. Я магу убачыць хлопчыка? Калі-небудзь потым. А цябе? Не. Навошта? Анна. Я не магу. Я была з малышом у апошнюю ноч перад тым, як яго расстралялі. Расстралялі? Яго расстралялі? На магільнай пліце напісана «Паў». Але ён не паў. Яго расстралялі каля стога сена у маленькай вёсцы пад Львовам вечарам. Яны спяшаліся, як бандыты. Свяшчэннік прыйшоў да яго, але ён адмовіўся спавядацца. Ён не захацеў каяцца, не хацеў суцяшэння з гэтых рук. Ён быў адзін. Зусім адзін. Ты чуеш мяне, Пауль? Я слухаю тебя. За что? За што яны яго расстралялі? Ён дапамог уцячы палонным, адчыніў дзверы вагонаў, у якіх везлі ў Германію рабоў. Ён даў ім хлеба. За гэта яго расстралялі? За тое, што ён даў палонным хлеба? І за гэта. Я заўсёды была каля яго, калі толькі магла. Пауль, ты ўсё яшчэ хочаш убачыць мяне? Пауль, ты не адказваеш. Ты слухаеш. Слухаю. Ты адпусціш да мяне сына малыша? Калі-небудзь пазней. Толькі не вельмі позна. Пауль. Пауль, слухай. Зрабі ўсё, што толькі можаш, каб ён не памёр смерцю малыша. Ну, мяне ты больш не ўбачыш. Мяне няма таксама, як і няма цябе. Я люблю таго юнака, якому было 17 год. Любіла нават тады, калі ён збег з дому на машыне маці з грашыма бацькі. Юнака, які кінуў свайго брата. Гэта дзіця верыла толькі ў цябе. Я чакала яшчэ і тады, калі памёр малыш, а я засталася з яго дзіцем. Але, разумееш, настала мінута, калі ты перастаў існаваць. Гэта не ты. Гэта нехта чужы з голасам Паўля. Чалавек ва ўзросце 44 год, які аб'ездзіў увесь свет. Ты прышлеш да мяне хлопчыка? Так. І пісьмы малыша да цябе, іх шмат. Яны ляжаць нераспечатаныя ўжо 15 ці 16 гадоў. Адправіцель, унтэр-афіцэр Данат, расстраляны ў Белагоршы, ля стога сена, вечарам адзін. Адзін! Ты чуеш? Зусім адзін! 13:05. Ваш поезд ужо прыйшоў. Вена, Белград, Афіны. Добра. Вы. Мы гаварылі з ёй. Доўга гаварылі. Я пра ўсё даведаўся. Мой брат таксама не паў. Яго расстралялі вечарам. Што вы? Ля стога сена. Ён быў адзін. Адзін. Вы чуеце? Зусім адзін. Я чую. Зусім адзін. Адзін. А вы? Вы таксама адзінокі? У мяне ёсць жонка. Мы ўжо 40 год жанатыя. Я думаю, што гэта не я адзінокі, а яна. Вечарам, лежачы са мной, яна плача. Я выціраю ёй слёзы. І гэта ўсё. Не едьце. Пан, не едьце гэтым поездам. Вы паехалі з-за глупства, гэта непаразуменне. Не паўтарайце зноў гэтага глупства. Можа, хоць праз 20 год вы зможаце выціраць ёй слёзы. Не едьце. Я? Мяне ўжо няма. Вы прынеслі мае чемоданы? Так. Яны ўжо ў вагоне. Колькі я вам вінен? За 1,5 гадзіны, пан. Хіба гэта была цяжкая работа? Так. 7 марак 50. Вы паедзеце на могілкі. Гэта будзе яшчэ гадзіна. Усяго 12:50. Трымайце. І купіце, калі ласка, кветкі для малыша, для Фрыцы, для маленькай Фрыдэрыкі і для Карла. Якія кветкі купіць? Ну, калі ласка, бярыце хутчэй грошы. Поезд ужо крануўся. А для вашых бацькоў не купляць кветкі? Так можна і для іх. І памахайце мне рукой на развітанне. Я памахаю вам рукой на развітанне. Бывайте! Толькі некалькі рухаў рукі, і вось ужо нічога не відаць. Прагучаў радыёспектакль «Цягнік адыходзіць праз гадзіну» паводле п'есы Генрыха Бёля. Выканаўцы народны артыст СССР Віктор Тарасаў, народны артысты Беларусі Павел Кармунін, Валянцін Белахвосцік і Галіна Талкачова. Рэжысёр, заслужаны артыст Беларусі Ігар Лапцінскі. Запіс 1968 года. Канал «Культура».